У наваколлі абласнога цэнтра каля 250 дачных кааператываў. У зімовы перыяд, як правіла, людзі рэдка наведваюць свае ўчасткі. І аб гэтым добра ведаюць злодзеі. Часта на дачах захоўваюць розныя каштоўныя гаспадарчыя прылады, рэшткі ўраджаю і шмат іншых прадметаў. Ужо ў гэтым годзе супрацоўнікамі міліцыі выкрыта 7 выпадков крадзяжоў. В этой связи сотрудниками милиции проводится комплекс оперативно-розыскных мероприятий, профилактических. Общается участковая милиция с гражданами, которые проживают постоянно в сельской местности, в том числе на дачных участках, обеспечить сохранность своего имущества. Очень радует, что такие моменты позволяют нам улучшить работу и спрофилактировать такие преступления. Праблем значна менш, калі да справы захавання сваёй уласнай маёмасці людзі падыходзяць грунтоўна. У дачным кааператыве «Факел», што ў Брэсцкім раёне звыш 400 участкаў. Канешне, зімой тут жывуць у асноўным толькі людзі пенсіённага ўзросту. Але і гэты патэнцыял кіраўніцтва вырашыла рэалізаваць на карысць усім дачнікам. Тут арганізавана кругласутачнае дзяжурства. Ды і участковы не прамінае заехаць і пацікавіцца станам спраў. Плюс інфармацыйны стэнд з папярэджаннямі, як не стаць ахвярай злодзеяў. Один раз в 210 дней вполне отдежурить самое это можно. В случае, если кто-то не может самое отдежурить, он приходит к нам, оплачивает 5 рублей. Здесь у нас очень много живут пенсионеров. Они приходят и, как говорится, отдают долг за того, кто не может. С разумением до такой постановки работы ставятся и сами дачники. Раньше было немножко, у нас были кражи лет 10 назад. Вот. Но после этого организовали мы круглосуточное дежурство вечером, выходные тоже. Это большая заслуга, конечно, председателя. Ну и наш членов общества. Сейчас уже случаев давно уже не было. Краж, вот. Хотя бы наша дача находится недалеко от города. Яшчэ адна праблема – гаражныя кааператывы. Апошнім часам уласныя аўтамабілі ў большасці выпадкаў аўтаматары захоўваюць там, дзе жывуць, ці на ахоўваемых паркоўках. Гаражы па большасці ператварыліся ў склады прадметаў, якім не знайшлося месца ў кватэры. І гэтым таксама карыстаюцца злоўмыснікі. Нядаўна супрацоўнікамі міліцыі была раскрыта серыя крадзяжоў. Злодзеямі аказались студэнты адной з навучальных устаноў Брэста. Путем пролома крыши проникали в гараж и похищали запасные части, то, что лежало и принадлежало владельцам. Часть похищенного была изъята. В настоящее время по данному факту возбуждено уголовное дело. Установлена причастность данных задержанных к совершению 16 краж на территории города Бреста. Юрий Пешур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».